Река катит воду, конца им не видно. Затем поворотом опять поворот. Кажуть, калі справа да душы і работа спорыцца. У Александра Дупанова так і выйшла. Будаўнічая адукацыя, навыкі аквалангіста і шчырая любоў да прыроды. Усё склалася ў адно. Ён мог бы ўсё жыццё будаваць дамы, але амаль 40 гадоў таму зацікавіўся матэрыялам, пра які тады ў Беларусі амаль ніхто не ведаў. Інфармацыі мала, тэхналогій таксама. У распараджэнні толькі стары катер. Приехали друзья из Германии и попросили мореный дуб. Но в результате оказалось так, что никто не смог сделать этот заказ. И я просто заинтересовался, раз уже столкнулся, мне это понравилось. Ну и вот потихоньку и занялся этим. Пробовали очень многие. Но это обычно 3-5, максимум 7 лет, и все уходили. Это очень сложная работа, это очень сложный труд. Здесь надо годы терпения, выдержки. Для нас самое большое счастье, вот именно эта вся красота, которую вот мы видим. Мы на своей территории, у нас не найдете ни одного окурка, ни одной стекляншки. Мы все полностью убираем, чтобы, как раньше мы в детстве бегали босиком по траве, чтобы детки могли сюда приехать и походить. Сёння прадпрыемства Александра Дупанова адзінае ў краіне, акрэдытаванае на такі від работ. У арсенале ўласныя распрацоўкі, спецыяльныя платформы для пад'ёму шматтонных ствалоў і каманда прафесіяналаў. Але сам ён па-ранішнаму з трапятаннем ставіцца да кожнага дрэва. Из всей партии в этот раз мы надеемся, что самый лучший корень, и из него мы сделаем какое-то очень хорошее изделие. Вот это наиболее удачный, на наш взгляд, ствол. Он где-то будет в районе 6000 лет. Возраст взят на основании тех результатов, которые были раньше у нас получены. Самый старый материал, который нами был добыт и сделан радиоуглеродный анализ, 8110 лет. Менавіта такія экземпляры і знайшлі гэтай вясной каля пасёлка Чонкі. Сёлета гэта першая такая знаходка. Па папярэдняй ацэнцы ўзрост дрэваў больш за 2000 гадоў, а аднаму да 7000. Вага аднаго такога бервяна дасягае 15-20 тонн. У каламутнай вадзе вадалазы шукалі іх тыднямі, арыентаваліся па эхалотах і іншых прыборах. Але знайсці на дне толькі палова справы. Галоўнае захаваць, бо мораны дуб – гэта не проста дрэва. Это экологически чистый продукт. Жил, рос еще в доиндустриальную эпоху, когда не было заводов, фабрик. У него очень большая, огромная цветовая гамма. Здесь собраны все ценные породы древесин. Кемпас, Венге, Мербау. Все вот эти палисандры, все цвета можно найти в мореных дубах. Сам по себе мореный дуб, он олицетворяет именно профессионализм мастеров. Изделие из мореного дуба не просто так является украшением самых элитных, самых древних и самых знаменитых дворцов. Упершыню на дне ракі знайшлі не толькі дубы, але і лістоўніцу, якой каля 800 гадоў, а яшчэ паваротны якар часоў Вялікай Ітчыннай вайны. Ну вот нашли мы такой якорь, он, значит, 400 килограмм веса, очень интересный экземпляр. Вот будем разбираться. Это мы для своего музея оставим. Малодшы сын Александра, Сергей Дупанов, навуковы супрацоўнік Інстытуту лесу Нацыянальнай акадэміі навук Беларусі, праводзіць даследаванні паднятых ствалоў. Яго задача – вывучыць, якімі былі дубравы шмат вякоў таму и дапамагчы аднавіць іх у будучыні. Я делаю дендрохронологический анализ спилов мореного дуба. Здесь каждый ствол жил свой период разный, и в период его проживания были разные климатические и гидрологические условия. Благодаря исследованию спилов можно понять по ширине колец, какие были условия, конкретный промежуток времени. Это прогнозирование посадок будущих для восстановления пойменных дубрав и для датировки археологических находок из древесины дуба. Трапляючы кіслароднае асяроддзе, мораны дуб без спецыяльнай апрацоўкі можа ператварыцца ў звычайныя дровы. Таму кожны ствол адразу упаковваюць у герметычную плёнку. Затым сушка, якая доўжыцца не менш за 3, а то і 5 гадоў. І толькі тады матэрыял становіцца прыдатным для вытворчасці. З усёй паднятай партыі ў перапрацоўку пойдзе толькі малая частка. Занадта складаныя ўмовы залягання. Такая драўніна на вагу золата. Яе купляюць у Расіі, Англіі і Германіі. Дар'я Дрожжа, Александр Чернышевич, телерадиокомпания «Гомель».